одноклассники! Рада вітаць вас на сённяшнім уроку. Мы працягваем з вами вывучэнне тэмы лічэбнік. І сёння мы пазнаёмімся з вами з тэмай скланення, правапіс і ўжывання зборных лічэбнікаў. Зборныя лічэбнікі абазначаюць колькасць аднародных прадметаў як адно цэлае. Сюды мы адносім лічэбнікі двое, трое, чацвёра, пяцера, дзесяцера. Лічэбнікі 11, 12 часцей за ўсё ўжываюцца ў гутарковым стылі. Акрамя ўсяго, да зборных лічэбнікаў мы адносім лічэбнікі абодва, абедзве, абое. Зборныя лічэбнікі ўжываюцца з асабовымі займеннікамі. Каб папоўніць свае веды, пра лічэбнік зборны ведаць, трэба толькі паўтараць. Іх 5, а не 5, бо з займеннікам стаяць. Мы 6, нас 8, усіх сонейка бадзёрыць. Таксама зборныя лічэбнікі ўжываюцца з назоўнікамі, што абазначаюць асоб мужчынскага полу або маладых істот, а таксама з назоўнікам дзеці. На падворку каля хаты гуляла трое кацянятаў. Маладых істот на ранку так заўважылі ляганка. Двое унукаў бабулі першымі іх піск пачулі. Дзеці двое, з той пары з кацянятамі сябры. Таксама зборныя лічэбнікі ўжываюцца з назоўнікамі, якія заўсёды маюць форму множнага ліку. Трое шортаў мне купілі, каб на лета іх хапіла. Акуляру двое трэба, на ўсякую патрэбу, на якую сам не знаю. 5 сутак я гадаю. Зборныя лічэбнікі ўжываюцца з назоўнікамі людзі, коні, гусі, свінні. Там 10 людзей, каля іх 3 гусей, і свіней таксама 3. Столькі ж пасіцца і коней. Усяго іх колькі разам? Ну, чакаю я адказу. Зборныя лічэбнікі абодва, абедзве, абое адрозніваюцца ад астатніх зборных лічэбнікаў тым, што яны маюць катэгорыю роду. Зборнік абодва ўжываецца з асобамі мужчынскага полу. Сяброкі Максім і Коля абодва мяч ганяюць поле. Лічэбнік зборнай абедзве ўжываецца, калі гаворка ідзе пра асоб жаночага полу. Абедзве, Настя, ну і Ксюха любяць музыку паслухаць. А лічэбнік абое мы ўжываем тады, калі гаворка будзе ісці пра асобу і мужчынскага, і жаночага роду. Абое, Петя і Марынка за кнігай бавяць адпачынак. Усе зборныя лічэбнікі скланяюцца, і скланяюцца яны так, як прыметнікі множнага ліку. Гэта мы можам з вами убачыць з табліцы. Лічэбнік зборны трое. Няма каго, траіх. Там каму, траім. У вінавальным склоне гэты лічэбнік будзе як у назоўным або ў родным склоне. Тварыць траімі, думаць аб траіх. Звярніце ўвагу, як скланяецца лічэбнік 5. Няма 5. Даць 5. У вінавальным будзе як у назоўным або ў родным. Тварыць 5 і думаць аб 5. Лічэбнікі абодва, абедзве, абое таксама скланяюцца. Няма абодвух, даць абодву. У вінавальным будзе як у назоўным альбо ў родным. Тварыць абодвума
Месны думаць аб абодвух. Лічэбнік абедзве мае такую асаблівасць, што ва ўсіх склонавых формах у канчатку будзе літарка «ю», звярніце ўвагу. Няма абедзвюх, даць абедзвюм, вінавальна як у назоўным альбо ў родным стане, тварыць абедзвюма і думаць аб абедзвюх. Што датычыцца лічэбніка абое, то па ўскосных склонах націск падае на канчатак. Даць няма абаіх, даць абаім, вініць абаіх, тварыць абаімі, думаць аб абаіх. Зборныя лічэбнікі мы з вами часцей за ўсё сустрэнем у тэкстах мастацкага стылю. «Ён жа адзін, а нас трое!» – крыкнула самая большая дзяўчынка. Яны абедзве ўпалі на тратуар, і меншая так далася тварам в зямлю, што з носа ў яе пацякла кроў. Абодва яны, і Закрыўскі, і Серж, збянтэжыліся. Як вы ўжо здагадаліся, гэтыя сказы ўзяты з тэксту Кузьмы Чорнага «Насцечка», за повестью, якую мы з вами нядаўна знаёміліся. У публіцыстычным стылі мы таксама можам сустрэць зборныя лічэбнікі. Малыя мы былі, калі пастукалі ноччу ў дзверы, маці нас схавала на печы. Сама пайшла адчыняць. У хату выйшлі двое, 8 засталіся на вуліцы. Гэта былі паліцаі. Не з нашай, а з суседняй вёскі. Забралі хлеб, сала і звараную з вечара бульбу. Нас не чапалі. Ну, гэта будзе публіцыстычны стыль, узяты ўрывак з газеты «Звязда». Я думаю, што тэму вы зразумелі, і домашняе заданне вам прапаную выканаць практыкаванне 330-331. Знаёмцеся з тэорыяй па параграфу 49. Дякую за увагу.